Матчына мова. Што адбываецца, калі мастачка і хома-крэйтар, чалавек ствараючы, пераязджае ў аўстрыйскі Зальцбург на 8-м месяцы цяжарнасці, а пасля, калі дачушцы спаўняецца год, зноў мяняе краіну. Нашая сённяшняя гераіня Ханна Мурайда прайшла шлях ад маленькага аўстрыйскага гарадка без дзіцячых садочкаў да жыцця ў Берліне, дзе разам з яе сям'ёй цяпер жыве нават ChatGPT. У гэтым выпуску мы паразмаўляем пра эміграцыю як пра дарасленне і шанец адкрыць сябе нанова. Ханна распавядае, чаму мацярынства – гэта добры спосаб знайсці сваіх людзей, а таксама дзеліцца тэхнікамі адаптацыі, калі вы пераязджаеце, і няважна, гэта іншая краіна ці суседні дом, бо падтрымка тут патрэбная ўсім. Яе парады дапамогуць адчуць сябе як дома ў любой кропцы свету. Паразмаўляем пра аўстрыйскія шляхетныя традыцыі выхавання, пра тое, як дазволіць сабе неідэальнасць, пра шматмоўную беларуска-славацкую сям'ю, якая жыве ў нямецкамоўным асяроддзі, і пра тое, чаму і як у самую першую секунду нараджаецца не толькі дзіця, але і каманда. Пачынаем. Сёння ў нас у гасцях мастачка, ілюстратарка, стваральніца праекта адаптацыі ў эміграцыі і мама Ханна Мурайда. Ханна, прывітанне. Добрый дзень. Можа быць, ты хочаш нешта дадаць да такога прадстаўлення? Вот вельмі добра сказала. Я сама здзівілася, як шмат розных ралей у жыцці і назваў, ідэнтыфікуючых нас як людзей. Я б калі ўсе гэтыя вопыты у некае адно слова ці адзін выраз бы хацела б абагульнуць, тады я б сказала, што я хома-крэйтар, чалавек, які стварае. У мастацтве, у ілюстрацыі, у адукацыі і ў сацыяльнай інавацыі, дзе я працую, гэта ўсё пра стварэнне і стварэнне для людзей. Хома-крэйтар для другіх іншых хома. Так, гэта, мне здаецца, вельмі трапна цябе апісвае, сапраўды. Раскажы, калі ласка, з каго сёння складваецца твая сям'я? Моя такая nuclear family, нуклеарная такая маленькая сям'я, з кім мы жывем. Гэта мой муж і дачка, вельмі весёлая дзяўчонка, ёй 8 год. І ў некі момант я амаль што ўжо магла сказаць, што і ChatGPT з намі жыве. Але схапілася і не. Калі ўжо дзіцёнак пытае, а што думае ChatGPT пра гэта, то ўсё, пара гэта ўжо скасоўваць, хопіць. А па якіх пытаннях вы ўсёй сям'ёй зімраецеся? Вось нам, калі ласка, што думае пра Тутанхамона ChatGPT? Пабольш пусть ён раскажа, пусть ён мне раскажа сказку пра Егіпет. Вось мы вялікія фанаты Егіпта. Вось гэта нас вельмі цікавіць, і ўжо проста ChatGPT, давай ты расказвай. Не. Тут ёсць мама. То бок гэта дачка пытаецца, каб ChatGPT адказваў на яе пытанні, давай кампетэнтныя нейкія такія зборы інфармацыі. Яна сама можа з ім паразмаўляць, класна. Якая рэч. Тут Google, яны яшчэ так не пішуць так лёгка, а тут можна гукам усё спытаць. Такая рэч. А ён адказвае таксама гукам? Да, таксама гукам. Можа? Да. У мяне, да. Цікавая опцыя. Раскажы, дарэчы, калі ласка, пра сваю дачку, калі яна нарадзілася, дзе? Ну, калі ты ўжо сказала, што ёй 8 год, це вось дзе і як, якім быў для цябе гэты досвед цяжарнасці і рода ў той краіне? Падводжу цябе да гэтага. Да, падводжу. Ролі чалавека ў свету. Мой дзіцёнак радзіўся ў Аўстрыі, у Зальцбургу. Як мы ёй расказваем, што яна нарадзілася ў зімку, калі ішоў снег, і былі з вакна шпіталя былі бачныя Альпы. Добры пачатак. Але цяжарная я была ўжо до гэтага пераезда. Мы пераехалі ў Зальцбург, калі я была на 8 месяцы. Ого! І мы ўжо будавалі новае жыццё ў новым горадзе, з новым дзіцёнкам. Толькі ўспелі купіць нейкую краватку, і ўжо наша сям'я змянілася, павялічылася.
А які гэта быў досвед пераязджаць на 8 месяцы цяжарнасці, калі ўжо хочацца так звычайна гнездавацца, калі такая карысная нейкая падтрымка ад нейкіх блізкіх, якія ёсць, вось вы пераязджаеце ў зусім новае месца, вось зусім да нараджэння дзіцёнка. Такая гучыць як прыгода, але вось як гэта было для вас? Яно было цяжэй уявіць сабе, чым яно потым было. Таму што мы пераязджалі з іншага горада ў Аўстрыі, дзе ў нас ужо склаўся сяброўскае кола, склалася. Бацькі ўжо і ў той момант не побач, гэта так і было, але нейкія ўжо сябры былі, і ўжо здавалася, што гэта можа быць і падтрымкай у гэты момант. Але вельмі хутка пасля нараджэння дачкі ўжо я пайшла на якія курсы з ёй і ўжо раззнаёмілася з новымі людзьмі, у якіх у саміх дзеці. Пераезд супермомант маць маленькае дзіця, асабліва калі ёсць нейкая фінансавая больш-менш стабільнасць, каб гэта не было праблемай, а калі можаш засяродзіцца на дзіцёнка і з ім новае жыццё пабудаваць. Гэта супер, гэта добры момент. Атрымаецца, што дачка вам дапамагла ў гэтай адаптацыі. Да, вельмі. Праз яе вельмі шмат знаёмых і аўтаматычна знаёмых з блізкімі поглядамі ці у такім моманту ў жыцці, калі ты ўжо пачынаеш сям'ю, пачынаеш дзяцей. Гэта прыкладна вось такі аднолькавы ўзрост ці погляды на жыццё. І гэта аб'ядноўвае. Лягчэй знайсці падобных да сябе людзей праз мацярынства, бацькоўства. Але да Зальцбурга вы таксама жылі ў Аўстрыі, проста ў іншым горадзе, так? Так, мы жылі на самым усходзе Аўстрыі, вельмі блізка да межы з Швейцарыяй, недалёка ад Бодензе. Немцы, аўстрыйцы ведаюць, такая вельмі прыгожая частка Аўстрыі, і там такія свае асаблівасці. Менавіта пра бацькоўства, там такі трошкі далейшае месца, і там толькі пачынаюцца, вось калі з'явілася мой дзіцёнак, толькі пачынаюцца садочкі. Яшчэ іх 10 гадоў таму не было зусім, і яны толькі пачынаюць гэта будаваць. Там жанчыны, часцей за ўсё, калі ў іх з'яўляюцца дзеці, яны спачатку вельмі доўга застаюцца дома, а потым там на нейкую частку працы выходзяць і трошачку працуюць недзе. Но яны становяцца так мамамі на поўны дзень. І нават калі яны б хацелі садочак, ці ўжо ёсць магчымасць, калі ў тебя, напрыклад, ёсць ужо адзін дзіцёнак, і калі нараджаецца другі, то табе не даюць на поўны дзень садок, толькі на пару гадзін, таму што ты ўжо дома, у тебя ўжо ёсць дзіцё, так ты ўжо і сама можаш глядзець за сваім дзіцёнкам далей. Мы тут табе дапамагаць не абавязкова будзем. І гэта таксама каштуе добрых грошай, садочкі для дзяцей. Такі асаблівасці. Ого. Да. Вось уже ў Зальцбургу гэта такі больш буйное месца, уже былі там садочкі, але вельмі цяжка знайсці месца. З грошамі, з усім вельмі цяжка ўсунуць, потому што іх недастаткова. Яшчэ вось гэтая культура садочкаў, но гэта ўжо ўсё было 8 гадоў таму, можа яно ўжо развілася яшчэ больш, але не так, як нам звычна. А ў якім узросце звычайна тады там аддаюць дзяцей у садок? Ёсць там і для зусім маленькіх яселькі. Я ведаю, што вось сябры маі, калі мы ўжо зноў пераязджалі з Зальцбургу, яны якраз аддавалі сваю дачку, але ёй было ўжо так добрыя 2 гады. Я думаю, што гэта па-рознаму бывае, у залежнасці ад таго, дзе людзі работаюць, ці оба бацька работаюць, можа і раней, так ад годзіка. Часцей ад 3. А як табе даўся гэты вопыт, досвед цяжарнасці і роду ў Аўстрыі? Як ты ўзгадваеш, ці лёгка ўсё праходзіла, ці было так, як ты сабе неяк уяўляла, ці нешта цябе вельмі здзівіла, можа быць, ва ўсім гэтым працэсе і досведзе? Ну, я не ведаю, ці гэта такі аўстрыйскі вопыт, гэта, можа, больш такі мой вопыт з маёй дачкой. Мне вельмі хацелася быць прыгожай. Хацелася быць такой прыгожай, калі я ўжо была зусім такі вялікі жывоцік у мяне быў, мне хацелася, каб усе бачылі прыгажосць. І я купіла сабе такі нацыянальныя прыгожыя сукні,
і она ўся намалявалася і хадзіла па гэтаму Зальцбургу з гэтым вялікім жыватом, і мяне фатаграфавалі турысты. Яны думалі, што аўстрыйскія жанчыны тут так ходзяць. Гэта я думаю, што моя дачушка, яна так імкнецца прыгожа заўсёды выглядаць. Мне здаецца, што гэта ўжо была нейкая сувязь нашая з ёю. Я неяк адчувала яе жаданне эстэтычна, каб мы выглядалі. Это цікава. І проста якое месца мастацтва займае, прыгажосць займаюць у тваім жыцці. У прынцыпу, гэта ўсё здаецца вельмі і лагічна, што яе таксама з такога нават маленькага ўзросту, яшчэ калі яна была ў цябе ў жываце, то ўжо было гэтае памкненне да прыгажосці. Да. А яшчэ вось, акрамя рожага адзення, якое мне хацелася нацыянальнае насіць, мне з'явілася ў гэты перыяд вельмі вялікая цікаўнасць да традыцыі выхоўвання дзяцей у Аўстрыі. Асабліва, як вось людзі шляхетныя, багатыя выхоўвалі сваіх дзяцей. Гэта ж была доўгая ў іх традыцыя, яна не так даўно знікла. Ну, яшчэ не знікла, яна проста мы не так шмат ведаем цяпер пра то, як жывуць багатыя людзі. Не багатыя, а шляхетныя. Я прачытала шмат кніжак, і вельмі такія цікавыя моманты падкрэсліла для сябе, якія яшчэ я збіраюся выкарыстаць. Напрыклад, вось мы, калі былі маленькія, калі ты ўпершыню кудысьці паехала? Я калі ўпершыню? За мяжу ты маеш на ўвазе? Да, за мяжу. Так, ну, мы ездзілі на мора ў Крым з бацькамі. Мне было, можа, гадоў 7, а так як бы за мяжу, і там большую за мяжу, не суседнюю краіну, мне было, можа, гадоў 12, мы паехалі ў Літву. 11-12, нешта такое. І ў мяне таксама нешта такое ўжо там у Польшу, уже гэта я ўжо была ў школе. А нашыя дзеці, яны ўжо там бэйбі ўжо ў самалёце, Італія ўперад. Да. Каля года моя дачка, трошкі пасля года. Вось. Першыню паляцела з намі. Замежныя краіны. Іначым была ў нас. І тут так пачынаеш адразу і думаць, а як гэта нам дзетак не разбэсціць? Як нам захаваць гэты баланс, щоб яны не думалі, што гэта ўсё просто тут есть, усе гэта маюць. А аўстрыйскія шляхетныя людзі, яны, сем'і, яны абавязкова дабрачынныя рабілі дзейнасць, паказвалі сваім дзецям, паглядзіце, вось ёсць і прывілегіі, у якіх вы расцеце, а ёсць інакш, как яны цанілі то, што іх ёсць. Мне здаецца, абавязкова павінна сям'я нешта такое рабіць, валанцёрыць ці дабрачынна нешта рабіць, каб вось заставацца у keep in touch, заставацца у полі, бачыць, як па-рознаму жывуць людзі. Такі момант, адзін з іх. А яшчэ был такі, буквально, можа, мінулы год, ці калі гэта было, такое здарэнне, вельмі ў інтэрнэце абмяркоўвалася, якая такая сям'я, вельмі такая добрая, з Расіі летела ў іншую краіну на мора, і бралі з сабой яны выхавацельку сваіх дзяцей, але выхавацельку яны пасадзілі ў эканом-клас, а самі лецелі там нейкі ў першы ці бізнес-клас, і самі, і дзеці. І вельмі гэта абмяркоўвалася, як гэта правільна рабіць, таму што выхавателька вельмі абурылася, што так непрыгожа яны абышліся. У Аўстрыі тады гэтага не адбылося, таму што бацькі едуць у першым класе, а дзеці не. Дзеці бы паехалі з выхавацелькай у эканом-класе. Таму што яны не лічацца, ты атрымоўваеш столькі, сколькі ты можаш даць. Сістэма абавязкаў. Калі ты яшчэ дзіцёнак, твой абавязак вучыцца, но ты яшчэ не даеш ні ў сям'ю, ні ў іншым людзям. Таму трошки папрасцей. Да, трошку прасцей для цябе. Ну, это цікавая такая думка, бо дзеці аб'ектыўна не могуць жадаць як бы так шмат, як дарослы чалавек, асабліва калі яны зусім маленькія, да, то гэта падаецца неяк, вось моя першая такая рэакцыя, што да, гэта так строга атрымліваецца. Ну, наколькі яна выконвалася, але думка такая была. Людзі пра гэта думалі. Такі вельмі прикольна чытала дзённік, быў такі вельмі добры кайзер Аўстра-Венгрыі Франц Ёзеф, яго жонка Сісі, у іх была самая маленькая дачушка Мары Валеры.
і яна пісала дзённікі пра сваю маму, і вось гэтая думка пра go no contact, спыніць кантакты з бацькамі, яна не свежая, яна ўжо была. Но яна таксама вельмі такі добры інсайт, праз яе можна пабачыць, як гэтыя сем'і выхоўваліся, і вось гэтая думка пра абавязкі. Увесь час яна пра гэта кажа, што выконвае свае абавязкі. О, мама нешта дрэнна выконвае свае абавязкі, я буду старацца лепш пра Аўстрыю дбацца. Ого! Так, перад тым, здаецца, як у нас адключылася сувязь, гэта ты казала пра нейкія такія прафесіі, якія вось робім рукамі, і я не толькі такі нейкія інтэлектуальныя, вось такія шляхетныя задачы. Да, гэта падаецца вельмі трапна, і гэта падаецца вельмі прыстасавана да нашага жыцця зараз, калі нават недзе чытала, што зараз як бы ў сярэднім чалавек за жыццё мяняе некалькі прафесій, ці можа паспрабаваць сабе, ці можа паралельна рабіць некалькі там розных рэчаў, і ўсё больш людзей нават могуць рабіць нешта рукамі, як бы для задавальнення і для таго, каб прадаваць, напрыклад, нейкія вырабы, а паралельна яны могуць працаваць, не ведаю, у IT, напрыклад, ці на нейкай працы бухгалтарам. Вось, і да, гэта вельмі цікавая думка, і мяне вельмі здзівіла, што яны тады і ўжо такой, як бы, каралеўскай сям'і думалі пра гэта і так давалі сваіх дзяцей. Вельмі цікава. Гэта мы возьмём як бацькі, правда? Да. Будзем пра гэта думаць. А ці ёсць яшчэ нешта, што цябе здзівіла, ці вельмі натхніла таксама з гэтага старадаўняга досведу? Я так яшчэ вельмі... Я засяродзілася на вывучэнні Штэфана Цвайга, таму што ён таксама жыў у Зальцбургу, як і я. Ён быў пісьменнік, якія самыя знакамітыя яго творы, гэта шахматная навела. І яшчэ сёння ён знакаміты тым, што на яго кнігах Уэс Андерсон вытварыў гэты фільм пра гатэль Гранд Будапешт. Ён таксама быў вельмі багаты, яго жонка была багата, ён быў яўрэй. Яго гісторыя эміграцыі меня вельмі зацікавіла. Я нават калі праводжу варкшопы пра адаптацыю эміграцыі, я заўсёды расказваю пра яго, таму што гэта такі прыклад, калі чалавек не змог адаптавацца да пераезда, да гэтай велізарнай змены ў сваім жыцці, таму што ён маў усё, ён заўсёды быў у першым класе. А потым ён пераехаў, пачалася Другая сусветная вайна, і ён пераехаў і апынуўся ў Бразіліі і без нічога. Татальны эканом-клас. І гэта ўсё яго зламала. Гэта немагчымасць пісаць, немагчымасць жыць, як ён звыкнуў, і гэта скончылася ў тым, што ён узяў сваё жыццё. Як па-рознаму бывае гэта іншая гісторыя пра адаптацыю і пераезда. Але гэта таксама тычыцца маёй сям'і ў тым, што мы і пераехалі, калі я была цяжарнай, і ўжо потым, калі маёй дачцы быў толькі годзік, мы зноў пераехалі ўжо ў Берлін. І вось якраз такі як гэта было пераязджаць з такім маленькім дзіцёнкам, зноў новае асяроддзе, зноў будаваць нанова ўсё, і пры тым, што з вамі такі маленькі чалавек. Я думаю, што гэта такое вакно мажлівасцяў. Гэта добры момант, каб пераязджаць. Вось яшчэ трошку, калі б яна трошку была большая, гэта было б значна цяжэй. У гэты момант яна даже не запомніла, што гэта... Яна толькі ведае, што яна радзілася ў Зальцбургу. Мы прыязджаем, але яна ўжо сцёрлася і перапісалася ўсё, што яна помніць. А яна адчувае сябе берлінкай ўжо. Але ўжо зараз, уже з 8гадовым дзіцёнкам, я б не хацела пераязджаць. Гэта было б значна цяжэй, і нават тады гэта патрабуе увагі і часу. Зараз гэта было б нават больш. Ты ж яны якія? Як у цябе адчуванні? Яны такія кансерватары, не? У мяне дачка маленькая, таму гэта кожны дзень нешта новае, там нейкія прыдумкі і так далей. Але, канешне, там за нейкія руціны, свае нейкія звычкі, яны вельмі важныя, вельмі важна іх прытрымлівацца, для таго, каб дзіцё адчувала сябе камфортна. Хаця мне здаецца, што дзеці і любяць розныя такія інавацыі і прыдумкі, і там, асабліва калі это неякую перавесці ў гульню, то гэта заўсёды такое свята. Таму складана адказаць на тое пытанне. Сапраўды, праз гульню ўсё ідзе лепш. Гульня — гэта супер рэч. Пра пераезд
тады нам патрапіла пераязджаць у час пандэміі. Таму гэта нам і можна сказаць, што і пашанцавала, таму што мы даўжэй засталіся дома, без садочка, і я змагла з ёй размаўляць больш. Я размаўляю з дачкой па-рускі, і гэта ўжо яе матчына мова. Яна размаўляе супер, як носьбіт рускай мовы. Потому што я бачу па сяброўкам, хто аддаў вельмі рана свайго дзіцёнка, страчваюць мову. Ці ім цяжэй яе захаваць. І нават зараз са школай гэта не заўсёды проста, і не трэба нешта рабіць, каб яна захоўвалася. Але мы вельмі добры мур паклалі, добрую фундацыю для мовы, вывучэння мовы. А у якім узросце яна пайшла ў садочак? Ёй ужо было 2,5. Але вось розніца паміж, нават не паміж Аўстрыяй і Германіяй, а нават у Германіі гэта не аднолькава, не ўсюды. Але ў Берліне садочкі, яны цалкам бясплатныя. Але ў гэты момант, калі мы пераехалі, было вельмі складана знайсці месца. І гэта татальна змянілася цяпер. Цяпер вісіць у цэлым горадзе рэклама: прыходзьце да нас, у нас ёсць месца ў садочку, можаце выбіраць. Калі мы прыехалі, гэта было вельмі складана, і гэта заняло шмат часу. Але нам пашанцавала, мы знайшлі месца, і пачалася пандэмія. Цікава, да. І мне вельмі падабаецца, што ты ось нашай размове з усіх такіх сітуацый, якія могуць выглядаць як челендж ці выпрабаванне, забіраеш з гэтых сітуацый плюс. Што, вось, да, добра, яна не пайшла ў садочак, хаця мы планавалі, але вось затое для мовы гэта было важна і добра. І вось, дарэчы, пра мовы, ты беларуска, твой муж славак, вы жывеце ў Германіі. Як ты думаеш, як такая мультыкультурнасць уплывае на вашу дачку і на вашу сям'ю наогул? У нас был такі канцэпт з маім мужам. Мы спачатку размаўлялі па-ангельскі, потом перайшлі на мову той краіны, дзе мы жывём. Мы перайшлі на нямецкую мову, як і езуіты. У іх ёсць такі закон, што яны размаўляюць на той мове, дзе яны ў гэты момант жывуць. Мы так вырашылі, што мы таксама так будзем, да. Але калі з'явілася наша дачка, гэта ўсё змянілася, таму што я хацела ей сваю мову перадаць, і муж мой хацеў сваю мову сваю перадаць. І мы пачалі кожны на сваёй мове размаўляць, і потым з'явіўся садочак, школа, нямецкая мова паміж сабой на нямецкай, яна пачала адказваць на нямецкай, і зараз гэта трошкі такі мікс, такая трасянка, славацкая, нямецкая, руская. Мы вельмі па-славацкі снажымся. Бачыш, нават у мяне ёсць цяжкасці. Славачызмы. Мы хацелі, каб я толькі па-рускі, ён толькі па-славацкі, але гэта не атрымліваецца. І спачатку яна размаўляла са мной па-рускі, адказвала бацьку тоже таксама па-рускі, яшчэ пераходзіла на нямецкі. Але мой муж, ён неяк не здаваўся. Ён размаўляў з ёй толькі па-славацкі. Ён вельмі хацеў па-славацкі з ёй размаўляць. І мы вельмі доўга думалі, што яна не ведае славацкую мову. Яна толькі пасіўна, можа толькі чуць, разумець, але не можа нічога адказаць. А потым мы паехалі на канікулы ў Славакію, і там былі славацкія дзеці. І яна з імі як нічога, хоп-хоп-хоп. Ахой, ака сама ж, я сам Маренька з Берліна, мамы 8-рочна дзеця, я ўжо... Ты па-славацку. Мне цяжка, да. Перайшла так, я ўжо было шмат гадоў, я ўжо, можа, было 5, калі яна загаварыла на славацкай мове. Таму, калі нехта нас чуе ці чытае, хто вельмі хацеў бы, але не бачыць некага, не бачыць, што каб дзіцё адказвала. Можа, яшчэ гэта будзе. Яшчэ, можа, будзе, не здавайцеся, размаўляйце. Калі пасіўна, яно там адкладаецца. Да, это цікава. Я вось, дарэчы, была вельмі ўражаная, калі пабачыла, як сапраўды яна паварочваецца ў адзін бок і размаўляе з табой па-руску, паварочваецца ў іншы бок і з татам па-славацку, да, гэта вельмі хутка, і хуткае пераключэнне, і хуткае і добрае маўленне. Над маўленнем мы трошки яшчэ працуем,
Працуем шмат у дзяцей, якія размаўляюць на некалькіх мовах, ёсць цяжкасці з р, нямецкае р не такое, як рускае р, і гэта трэба навучыцца. Мы трошкі тут прыйшлося нам папрацаваць над вымаўленнем некаторых гукаў, яшчэ мы на гэтым пуці, але гэта магчыма ўсё. Але гэта падаецца таксама нармальным этапам, чаканым этапам, так? А нават калі р застанецца такім мяккім, прыгожы, як котик. Будзе шарм. Шарм. Цікава, дарэчы, ці заўважаеце вы акцэнт у яе, калі яна размаўляе на любой з гэтых моваў, ці заўважаеце вы нейкі іншы акцэнт, ці ўсё ж такі это такое маўленне носьбіта, ці неяк адкладваюць адбітак мовы? На рускай мове не. Па-нямецкі яна размаўляе па-берлінскі трошку, такі выпраўляе нават мяне. Але па-славацкім я гэтага не магу чуць, але мой муж кажа, што у яе такі трошкі мякчэйшы акцэнт, чым трэба. Яна як я па-славацкі размаўляе, з такім мяккім прызвукам, нашым такім беларуска. Як гэта так атрымалася, я не ведаю, ну так. Генетычна. Я па-беларуску не так... Трошачкі я чытаю пару кніжак ёй на беларускай мове, спяваю пару песенак, але так не размаўляю шмат на беларускай мове. Найчасцей ужываю слова «хопіць». Хопіць. Яшчэ мы чыталі суперкніжку, мы чыталі «Беларусь гэта». Дзетка гэта «Беларусь гэта», дзетка гэтую кніжку. Мне паздавалася, што там добра патлумачана, што такое Беларусь, найбольш ёй спадабаецца пра бульбу. Што гэта бульба. Ну, першае слова. Мама, скажы, мама, бульба. Першае беларускае слово гэта бульба, атрымліваецца. Я таксама спрабавала дачку навучыць слово бульба, але першае беларускае слово пасля мама і мама, папа, не, гэта было слово морква. Ну, што паробіш, морква таксама добра. Ну, бульба, морква, да, окей. Але ж яна, вы не ўжываеце актыўна беларускую мову, але ты можаш чытаць, спяваць, і яна добра разумее. Дзякуючы славацкай мове. Як мне было лягчэй разумець славацкую мову, дзякуючы беларускай, так мне здаецца і ёй таксама. Так цікава, як гэта падкладае ўсё больш моваў такі падмурак, і калі яна захоча вывучыць нейкую іншую мову, ці нават калі будзе чуць нейкія іншыя славянскія мовы, то ёй можа быць нашмат прасцей. Як з чэшскай. Яна можа глядзець мультики па-чэшскі. Я не разумею нічога. Як па-славацкі я ўжо прывыкла, я чую увесь час дома, як на славацкай мове. Чэшскую я не разумею, а яна да ўсё, што там? Я думаю, добра, окей. Полиглот. Да. А што ты спяваеш на беларускай мове? Спяваю, у меня есть 2 хіта. Я спяваю эту калыханку нашу, такую «Тихий день», «Новый день». И мой другі хіт – гэта наша «Хто я? Дед Барадзет». Дед Барадзет. Так, ей падабаецца. Ей падабаецца, да. Ну, тут яшчэ артыстычныя мои таленты. Таленты, да. Это не толькі спяванне. Так. Паштоўка з Беларусі. Вітаем матуль, татаў, бабуль, дзядуляў і, канешне, нашых вельмі важных слухачоў, дзяцей. Вы адкрылі паштоўку з Беларусі, рубрыку, якая не мае межаў. Тут нашыя госці малююць словамі дарагія іх сэрцу месцы. Кожны выпуск – гэта новы адрас, новая гісторыя і новае цяпло. А калі у вас ёсць свая гісторыя пра нейкае асаблівае месца ў Беларусі, абавязкова дасылайце яе нам. Давайце збіраць і ствараць аўдыёпаштоўкі з Беларусі разам. Пачынаем! Сёння адкрываем паштоўку з Беларусі ад журналісткі і мамы Юліі. Яна распавядае пра сярэднявечны каралеўскі горад са шматстагоддзевай гісторыяй. Здагадаліся? Юлія распавядае пра любімую гародню. Гэта нават не статычная паштоўка, а цэлы праменад. Хадзем разам.
Я народилась в Огородне, и для меня это самое дорогое место. Для меня родима это Городня. Это абсолютно цудоўны, не ведаю, сярэднявечны горад. В маёй памяці ён застаўся з вялізнымі зялёнымі дрэвамі і вуліцамі, з прыгожымі, яшчэ не моцна адрэстаўраванымі замкамі, з маленькімі вулачкамі, з кавярнямі, з людзьмі, касцёламі. Я, ведаеце, яшчэ такое дзіця асфальта, таму што мне ніколі не было бабуля ў вёсцы, я расла ў горадзе, таму мне таксама вельмі пяшчотнае ўзгадванне пра госці, якія мы хадзілі да бабулі, пра нашы святочныя вечэры. Для меня Городня это пра такі, ведаеце, лакальны патрыятызм. Гэта пра сям'ю. Месца, куды бы я, напэўна, першым паехала, месца, якім бы я вярнулася, это вось Городня. Была такая вуліца, она ёсць вуліца Горкага, якая была проста ўсаджана. Калі казалі, што Городня зялёны горад, то это была менавіта вось тады, калі проста вся вуліца з абодвух бакоў усаджаная дрэвамі. Но это, напэўна, касцёлы. Фара Вітаўта, якую знеслі, якую я асабіста не пабачыла, але шмат, канешне, жывучы в гэтым горадзе пра яе чула. Ну і это касцёлы нашы асноўныя, францысканскі, бернардзінскі, не ведаю, ну вось касцёлы і вуліцы. Ну і это горад, канешне, гісторыя, таму што все, хто жывуць там, это, канешне, людзі, якія любяць і шануюць гісторыю, таму што горад проста са шматстагоддзевай гісторыі, ты проста жывучы в гэтым горадзе не можаш гэтым захапляцца, і, ведаеце, мы заўсёды казалі, што мы з каралеўскага горада, таму это такі, ведаеце, горад, які надае табе, не ведаю, які статус, што ли, табе здаецца адразу, што вось ты з каралеўскага горада. Мы ніколі не зайздросцілі сталіцы Менску, ніколі не было такого адчування, што я павінен вучыцца там у Менску или там вось гэта сталіца. Не, абсалютная такая павага, і што наш горад найважнейшы, што наш горад найлепшы, што ты не з абласнога цэнтру, так, што ты з каралеўскага горада, дзе з горада, не ведаю, каралёў, князёў, дзе былі іх летнія рэзідэнцыі, дзе былі соймы Рэчы Паспалітай, дзе каложа 12 стагоддзя. Это горад, які надае табе сапраўды такі гонар і статуснасць, такі ўнутраны, вельмі важны. Ты называеш сябе серыйнай эмігранткай, і з твайго асабістага досведу вырас праект, які называецца адаптацыя ў эміграцыі. Ён зараз існуе ў такіх двух формах, нават у трох, можна сказаць так, гэта набор картак, гэта старонка ў інстаграме, і гэта інтэрактыўны дапаможны каляндар без дат, які можа выкарыстоўваць вось любы чалавек. І я хацела запытацца цябе пра тое, як ён распачаўся, гэты праект, як ён жыве зараз. А можа быць, нават нейкія такія планы? Пра серыйную эміграцыю гэта такі клуб, у які я беру людзей. Гэта я прыдумала такое, гэта калі чалавек у некалькіх краін пажыў. Можа, у двух, у трох. Я сама пераязджала яшчэ студэнткай, і пераезжала ў Германію, і пажыла і ў усходняй, і заходняй. Потым я пажыла ў Аўстрыі, ў некалькіх месцах. Лёс мяне звязаў са Славакіяй, а сама я з Мінска, з Беларусі. Вось гэта яшчэ недаўна, мне здаецца, так не было, але цяпер так шмат людзей, якія там пераязджаюць у некую там Казахстан, Турцыю, Іспанію, Амерыку, шукаюць месца, дзе ім жыць. І гэта у меня такі быў вельмі інтэнсіўны перыяд, калі я пераязджала кожны год а пол максімум. Адзін горад за іншым, адзін за адным. І цяпер я ў рэмісіі. Цяпер я ўжо нікуды не пераязджаю. І таксама гэта вельмі добра. Але вось вопыт застаўся. І калі я пачала над сваім праектам працаваць, калі ён яшчэ быў вельмі свежы, і мне хацелася падзяліцца з тымі людзьмі, каму цяжка гэта даецца, таму што адзін з маіх пераездаў быў такі непросты, і гэта бы не першы пераезд зусім. І я была вельмі здзіўлена, як адзін і той жа чалавек можа так па-рознаму гэты вопыт перажыць.
і пачала збіраць такія ідэі, вопыт і такія падказкі, як тут як мага хутчэй дапамагчы сабе адаптавацца. І потым я сустрэла такую класную ініцыятыву ў Вільні, школа карысных праектаў. Ведаеш, як ты, калі ў цябе есть там некая замова, то ты робіш усё к дэдлайну, усё чётка. А калі ёсць свая некая ідэя, то гэта вельмі цяжка так, самаарганізавацца, каб усё зрабіць. А яны мне вельмі ў гэтым памаглі, ў гэтай самаарганізацыі, супер рэч. І гэта была мае першыя карткі. Але я гэтай тэмай цікавілася уже таго, пісала нейкія артыкулы і збірала ідэі да гэтай тэмы. І з гэтымі карткамі я пачала рабіць варкшопы, і яны зараз ёсць у беларускіх такіх дамах культуры у свеце, ў Европе, і псіхолагі выкарыстоўваюць у сваёй групавой працы. Трошачкі маленькая частка гэтага праекта ёсць і камерцыйна можна набыць у Берліне ў такім вельмі класным месцы, гэта Бабельбук. Гэта вельмі культавае месца з кніжкамі ў Берліне. Вось. Я пачала рабіць гэта паралельна свае некія больш сталая праца, а гэта быў такі мой праект, якая моя місія зрабіць людзям лёгка адаптавацца, калі яны пераязджаюць. І я заўважыла, што якраз тое, о чым мы з табой казалі раней пра гульню, што і з дарослымі добра гуляць. Таму я зрабіла яшчэ адну рэч, такі ўжо календар, такі таксама дапаможнік, без дат, дзе 12 практыкаванняў пра Ён у мяне ў руках. Гэта будзе не бачна на падкасце, ён побач са мной. Так. І тут я зрабіла 12 практыкаванняў, сабрала такіх самых класных, якія таксама дапамагаюць сабе адчуць як дома, як мага хутчэй. І ён на беларускай мове быў выдан у выдавецтве ў Польшчы, яго яшчэ можна набыць. І людзі гуляюць і кажуць, што класна, што гэта падтрымка, што яна нам усім яна патрэбна. Вось, а я сама для сябе зразумела, што нават калі табе нешта было цяжка, можа ты не вельмі даволен сабой, як нешта адбылося ў сваім жыцці, калі ты расказваеш пра гэта людзям, вельмі людзі цябе падтрымаюць. Гэта добра дзяліцца і тым, што было цяжка ў тваім жыцці, і гэта і патрэбна іншым людзям, якія самі пра гэта праходзяць. Вось як ты расказваеш пра бацькоўства. Гэта такі складаны момант, і добра пра гэта гаварыць як мага больш. Я цябе хацела дадаць, што гэты праект ён вельмі карысны і для людзей, не толькі тых, хто пераязджае ў іншую краіну. Гэта можа быць іншы горад, гэта можа быць нават іншы раён, таму што адаптацыя можа быць складанай. І гэта можа быць нават нейкі новы досвед адаптацыі, калі думаю пра дзяцей, это можа быць новая школа, да, вось розныя такія змены ў жыцці. І там, напрыклад, практыкаванне пра твары, так, зараз я знайду зноў, як яно правільна называецца, бяспечнае асяроддзе, імёны людзей навокал, да, гэта такія твары, дадаць нейкія чалавечыя абрысы твайму новаму асяроддзю, заўважаць, якія людзі, да, навокал цябе і гэтак далей. І вось ёсць розныя такія практыкаванні і лайфхакі, якія можна выкарыстоўваць нават застаючыся ў сваім горадзе і проста перажываючы нейкія змена працы, да, там дзіцёнак пайшоў у дзіцячы садок. Ну, дзіцячы садок можа яшчэ складана рабіць такія практыкаванні, але вось трошкі пазней можа... Альтэрнатыўна, калі гэтае практыкаванне выкарыстоўваць для дзяцей, як мы зрабілі, мы абодвай, спачатку я ў садочку, я пайшла ў бацькоўскі камітэт, каб пазнаёміцца з іншымі бацькамі, гэтае бяспечнае асяроддзе. Трэба ведаць людзей, як каго завуць, у каго ёсць дзеці, і потым свайго дзіцёнка, каб ён дружыў з іншымі дзецьмі. А ў школе ўжо мой муж, ён цяпер у бацькоўскім камітэце таксама, каб маць больш добры кантакт з вучыцельніцай, каб ведаць бацькоў. Вось так мы выкарысталі. Калі сам не можа дзіцёнак, так мы пайшлі. Каб асяроддзе было бяспечна.
І таму што гэта справа ўсёй сям'і атрымаецца, і напэўна у досведзе эміграцыі сям'ёй вельмі важна пастарацца зрабіць так, каб кожны чалавек сям'і адчуваў сябе спакойна, і напэўна гэта пачынаецца з дарослых усё ж такі, так, таму што мы перадаем дзецям, яны адчуваюць наш стан, наш настрой, і мы можам стварыць такі вайб у сям'і, калі мы самі адчуваем сябе добра. Так, пачынаць з сябе. Маска на сябе спачатку, да? І дзецям памагаць. Это таксама наша адказнасць. Але разумець, што наша адказнасць, што не наша адказнасць. Нешта мы можам, нешта гэта цяпер выпрабаванне нашага дзіця, але яна за гэта нешта атрымае. Як, напрыклад, будзе размаўляць на 2 мовах. Ці нават больш. Мы, беларусы, на 2 мовах ужо размаўляем, ужо кульці, а яшчэ дадаецца да гэтага, гэта супер. За гэта нешта будзе. Вельмі простае пытанне маё наступнае. Што табе падаецца самым складаным у эміграцыі? Ой, нават гэты момант, што зразумець, што не ўсё залежыць ад цябе. Ты можа быць супер падрыхтаваны, і будуць нейкія сюрпрызы юрыдычныя, можа змяніцца сістэма, змяніцца паперкі, якія табе трэба забраць. Ці ты здаецца, падрыхтаваўся, ты быў там, дзе ты хочаш, куды хочаш пераязджаць. Здавалася, што будзе класна, а вось пераехаць сапраўды можа зусім іначай все склацца, і гэта не залежыць ад цябе, не поўнасцю. І трэба разумець, на што ты можаш паўплываць, а на што не. І тое, што, напэўна, шмат непрадбачаных сітуацый, так, будзе ўсё роўна, як бы добра ты не падрыхтаваўся. А яшчэ я з асабістага такого досведу згадваю, што спачатку пасля пераезду у цябе можа быць эйфарыя, ты думаеш, як я добра падрыхтавалася, класна, а вось праз нейкі час цябе можа накрыць нейкі такі сум, што складанасці нават там з адаптацыяй, ці калі ты пачинаеш думаць пра доўгатэрміновыя свае нейкія перспектывы на гэтым новым месцы, і там наогул пра жыццё, што гэта можа ўзнікнуць і пазней насамрэч. І гэта можа быць сюрпрызам, таму што, здаецца, ты добра адаптаваўся, разумееш, як працуе, не ведаю, як схадзіць да доктара, як атрымаць там тыя паперкі, цябе ўжо ёсць там, не ведаю, банкаўскі рахунак, все такое неабходнае, але ўсё роўна могуць узнікнуць нейкія іншыя такія складаныя моманты. Так, ты набываеш шмат, але ёсць рэчы, якія ты страчваеш, і бывае, што іх трэба таксама аплакаць. Адграваць. А што самае такое для цябе захапляльнае і цікавае ў эміграцыі, ось у тваіх досведах? Новыя людзі, новыя мясціны, магчымасць. Мір такі маленькі, цікавы. Тут можна і ездзіць, і рабіць і інтэрнацыянальныя рэчы, і это супер. І мне вельмі цікава было і пазнаёміцца з сабой. І вельмі, я яшчэ вельмі маладзенькая пераязджала ў першы раз, і гэта было такое вельмі ўзрасленне. Ой, я ўжо такая вельмі дарослая, я ўжо тут сама паехала, у мяне свой банкаўскі такі рахунак, гэта ўжо было, але гэта іншае. Калі ты ўжо сам, і ты адзін, і ты новае жыццё сабе будуеш, і можаш і сабе перабудаваць, зрабіцца іншым чалавекам, калі ты пераязджаеш, гэта такі шанец адкрыць сабе зусім па-іншаму, а ўжо бацькамі, калі мы сталі. Гэта таксама нараджэнне новай такой ідэнтычнасці, так, атрымаецца. Да. А што новага пра сябе ты даведалася ў эміграцыі, вось праз досвед эміграцыі? Што я такі чалавек сістэмна думаючы. Я ўсё жыццё думала, што я такі творчы, проста творчы чалавек. А аказалася, што я вельмі добра так сістэмна магу веды сабраць і потым добра сістэматызаваць, давесці да канца, і будзе добра. І мы вельмі адаптыўныя. Гэта наша супермоц беларуская. Мы ўжо такія, і нам ад гэтага лягчэй. А што новага пра сябе ты даведалася ў мацярынстве, праз досвед мацярынства? Тут так зноў гэтая моя сістэматычнасць праявілася нечакана. Я думала, я просто буду такая пяшчотная мамачка, матулька, ўсё можна, ўсё да... Не, мы ідзем да вынікаў. У нас ёсць план, і мы ідзем, нам трэба у гэтым напрамку рухацца, і мы прыйдзем. Мы будзем
маленькія крокі рабіць. Яшчэ праз мацярынства я дазволіла і сабе, і свайму і сваёй дачцэ не ідэальнасць. Вось галоўнае зрабіць крок. Як уже атрымаецца, так і атрымаецца. Галоўнае рабіць крок. Будзем вучыць па адной букавке, нават калі яна цяжка яе казаць. А мы будзем кожны дзень трошачку займацца. І будзе ўсё клас. Ужо шмат разоў я гэта бачыла, што так яно і ёсць. І мне можна ў жыцці быць не адразу ідэальнай, і дзецям таксама. А як дазволіць сабе быць неідэальным і не звальвацца ў гэты перфекцыянізм, які часта нас так пераследуе? Досвед паказвае, калі ўжо некалькі разоў нешта рабіў, і здавалася, што можа, гэта не зусім, але аказваецца, што гэта было дастаткова. Тут ўжо ведаеш, што дастаткова, нават калі не перфект. Як кажуць, лепш, каб было зроблена, чым каб было ідэальна, да? Better done than perfect, да? Чым, на твой погляд, адрозніваецца, вось у чым асаблівасці адаптацыі дзяцей да эміграцыі ці да вялікіх зменаў у адрозненні ад дарослых? Як мы ўжо казалі, дзеці яны ў нейкіх пытаннях вельмі адкрытыя. Як моя дачка ў садочку вывучыла за 2 месяцы, яна ўжо пачала размаўляць на нямецкай мове. А ў іншых пытаннях, вось, асяроддзе, у які час, куды ісці, настаўніца, яны вельмі кансерватыўныя, як старэйшыя людзі. І тут трэба забяспечыць, што можна забяспечыць, щоб яно было стабільнае. Добра, каб не ўсё адразу змянілася. Там бацькі, мае бацькі праз уже не скайп, уже цяпер уже Zoom размаўляюць, гэта стабільна. Калі ёсць нейкія настаўнікі, нейкія там інструмент, музыка, каб гэта таксама засталося стабільна. Нешта, каб былі рэчы, якія не змяніліся. Тады будзе лягчэй адаптавацца да таго, што змянілася. А якія твае лайфхакі, рэкамендацыі па тым, як стварыць для сябе, для дзяцей, для сваёй сям'і такое утульнае атачэнне ў новым асяроддзі? Такі лайфхак быць чалавекам даючым. Тым, хто, нават калі цябе яшчэ самому непроста, але ты даёш іншым людзям таксама дапамогу, падказкі, адкрытасць і дапамога іншым людзям. Не толькі вось мне зараз цяжка, дайце мне ўсё, што можаце, але я хачу, і мне ёсць што даць. І гэта дапамагае адаптавацца. Гэта дапамагае адаптавацца і сабе, і так лягчэй аднавіць кам'юніці вакол сабе. А што было для цябе такімі вось рэчамі, якія ты вось у нейкіх новых месцах аддавала гэтаму новаму кам'юніці? І гэта вось якраз маі карткі, мой календар, там такі мой досвед, якім я хацела падзяліцца з людзьмі. Якія для цябе асноўныя челленджы і асноўныя радасці ў мацярынстве? Мацярынстве чэлендж. Цяжкасці ніколі не скончаюцца. Яны ўвесь час новыя. Увесь час нешта трэба, з чымсьці трэба сутыкацца, нешта трэба рабіць, змяняць, прыстасоўвацца, шукаць рашэнні. І ўжо на 8-й год разумееш, што ці так, заўтра будзе дзень апять, і мы паспрабуем заўтра. Калі не атрымалася сёння, мы паспрабуем заўтра іначай. Неяк мы вырулем. Вось, гэта цяжкасць. Праз яе мы выйшлі на добрае. Ну, гэта, атрымаецца, твая філасофія мацярынства і жыцця, да? Паўсюль знаходзіць нейкія... Аказалася, да. Добра. А калі я цябе пытаюся, напрыклад, пра галоўную радасць мацярынства, што самае першае такое табе ўзгадваецца? Ну, вось самы пачатак, першы дзень. Гэта ж нараджаецца не толькі дзіцёнак, не толькі дзіця, гэта нараджаюцца і бацькі кожны нараджаецца, як новая ідэнтычнасць, а і нараджаецца яшчэ і каманда. Я вось свой досвед, я помню, як
мы толькі пераехалі у яго уже новая праца, ён яшчэ там не уладкаваўся. Дзіцёнак, вялізны стрэс для яго, там ён там пытаўся пачаць новую працу, і тут яшчэ ён быў вельмі стомлены. І у нас была наша у шпіталі комната, яна была для ўсёй сям'і, але я убачыла, які ён зусім няма сіл, як ён хоча спаць. Я да гэтага ўвесь час думала, як добра, што мне будзе дапамога, я добра, што будзе мой муж са мной, і мы будзем разам. І ў гэты момант я зразумела, не, я спраўлюсь, я магу сама, гэта непрадуктыўна, ты можаш паспаць дома, з новымі сіламі прыйсці да нас заўтра. I got it. Усё добра, я спраўляюсь. І вось гэты момант, гэта была секунда нараджэння мамы, калі я паверыла ў свае сілы, што я тут, всё добра. Гэта вельмі empowering, як гэта можна сказаць па-беларуску. Да, дадае сілаў такіх, так. Вельмі цікава, што ты заўважаеш такога адметнага, незвычайнага, што цябе здзіўляе, можа быць, у вось нямецкай сістэме адукацыі ў школе і наогул вось у прынцыпах гадавання дзяцей? Ну, тут прикольныя гэтыя Монтессоры, Вальдорф падыходы класныя. Я б не пайшла цалкам туды, вось у Вальдорф школу, але некаторыя ідэі там больш да прыроды, каб, можа, гаджеты не так шмат, можа, пазней усё гэта. Добры ўплыў добры. Мне падаецца, што тут трэба пачытаць, паглядзець і ўжываць. Можа, не цалкам, але чаму не? Ёсць чаму павучыцца. Гэта ты кажаш пра тое, што ў школах адбываецца, ці наогул пра гэтыя падыходы? Падыходы. Ёсць, канешне, Вальдорф школы і Монтессоры, але мы вырашылі там не хадзіць, але калі ёсць нейкія элементы ў адукацыі з гэтых падыходаў, гэта цалкам добра, гэта нам падабаецца. З вучобай мяне зараз вельмі не турбуе, але гэта тое, пра што трэба думаць, пра гэтую сістэму, калі ты ўжо вельмі рана павінен ведаць іх, ты хацеў бы вышэйшую адукацыю ці толькі сярэднюю. Але гэта яшчэ другі клас толькі ў дачкі, гэта яшчэ ёсць час пра гэта падумаць нам і паглядзець. Вось вывучэнне латыні ў гімназіі. Вау, латынь, лацінская мова. Гэта ў якім узросце? Гэта ў гімназіі пачынаюць, у гімназіі. Францыя таксама, да? Да, ну вось, прынамсі, мой муж, яны вучылі латынь, былі такія заняткі, не тое, каб яны там доўжыліся вельмі доўга, і ну, я так разумею, што это вельмі залежыць ад настаўніка, тому што часам гэта можа быць проста такое запамінанне, хаця, ў прынцыпе, як інакш мы можам вучыць латынь, так? Але я памятаю, што ў мяне, напрыклад, былі курсы латыні ва ўніверсітэце, да, канешне, не ў школе. Таму так, гэта вельмі ўражвае. У мяне для цябе маленькі такі бліц. Ты ж, напэўна, адказаў на пытанне пра любімую беларускую музыку для дзяцей, то бок твой такі топ — гэта калыханка і дзед Бардзед, так? А які твой улюбёны дзіцячы літаратурны твор па-беларуску? Мы чытаем вершы Барадуліна, які з жартачкамі, нам падабаецца вельмі. І ў нас ёсць класная кніжка «Лахнеска». Там адбываецца ўсё у Хрэмчыка, з Мінска, хто з мастацкіх колаў. Усе ведаюць Хрэмчыка, і гэта вельмі, мне падаецца, такая сувязь майго. Я сама ў іншай школе вучылася, але гэта такая сувязь з маёй радзімай і з маім дзіцёнкам. Гэта класна. А якія тры топ-парады ад цябе для бацькоў, для сем'яў па адаптацыі ў эміграцыі ці ў нейкім новым кантэксце? Вось калі б тебе трэба было вылучыць тры асноўныя. Як уже мы казалі, гэта такі працэс страты. Нешта ты страціш. І гэта працэс пражывання гэтай страты. І тут вельмі добра ўжыць сваё цела, тут пачаць, фізічнае, хадзіць на вуліцу, заставацца ў руху.
гэта такая база, это base level. Потым шукаць цікавае. Не параўноўваць увесь час з тым, як было, Так. а цяпер нешта там гэта дрэнна, гэта так, гэта сяк. Шукаць тое, што тут можна ўзяць. І апошняе гэта складана. Гэта складаны працэс. І тут нельга забываць, якія малацы. Гэта трэба святкаваць. Вось святкаваць сябе як чалавека, які прайшоў такія цяжкасці. А што дапамагае табе трымацца ў рэсурсе і заўсёды трымаць такі ось пазітыўны погляд нават у складаных нейкіх сітуацыях? Тут трэба дазволіць такі быць чалавекам сабе і не заўсёды быць у пазітыве. Гэта окей. Трэба і зліцца, і быць сумным, думаць так, што заўтра я зраблю гэта лепш. Наступны раз я зраблю гэта лепш. Заўтра будзе лепш. Дазваляць сабе, зноў жа, як ты казала, не быць заўсёды перфекцыяністам. А чым вось нядаўна цябе парадавала ці насмяшыла твая дачка? Яна мяне часта малюе і намалявала, як яна сабе ўяўляе, выглядала цяжарнасць, як гэта было. Яна намалявала мяне з вялікім жыватом, і там ваконца. У гэтым вакенцы яна сядзіць. Глядзіць з гэтага вакенца на свет. Гэта вельмі міла, сапраўды. Дзякуй табе вялікі за цікавую, за натхняльную размову. Дзякуй вялікі. Цудоўнае пытанне. Матчына мова. Матима.